Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце, і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Чэргі на беларуска-польскай мяжы б'юць усе рэкорды. Выезду з краіны чакаюць больш за 100 аўтобусаў. Пра гэта паведамляе сайт памежнага камітэту. Таксама на пункце пропуску Берасці з раніцы стаяць 480 легкавікоў. Лепш сітуацыя выглядае на беларуска-літоўскім памежжы. У Каменным Логу ў чарзе чакае 10 легкавікоў, аўтобусаў няма. У Беня-Конях на выездзе з Беларусі стаіць 35 аўтамабіляў. Там таксама няма чаргі з аўтобусаў. Самая незагружаная мяжа з Латвіі. У пункце пропуску Грыгароўшчына, дзе няма чэргаў. 15 стратэгічных праектаў на 3 мільярды долараў распрацоўваюць Беларусь і Кітай. Дзеля ўзгаднення двухбаковых дамоўленасцяў у Беларусь з афіцыйным візітам прыляцеў прэм'ер Дзяржаўнай рады Кітаю Лі Цян. Ля трапа самалёта яго сустракаў кіраўнік ураду Беларусі Роман Галоўчынка, пасля чаго Лі Цян паехаў у Палац Незалежнасці на сустрэчу з Александром Лукашэнкам. Апошні разлічвае на прыход у Беларусь не толькі кітайскіх грошай, але і тэхналогіяў. На сустрэчы плануюць падпісаць дамову аб стварэнні свабоднай зоны гандлю паслугамі і інвестыцыямі. У МЗС Казахстану выклікалі пасла Беларусі праз заяву Лукашэнкі. Напярэдадні дыктатару даў інтэрв'ю тэлеканалу «Расія», у якім раскрытыкаваў замежна-палітычны курс прэзідэнта краіны Касым-Жомарта Такаева. На сустрэчы міністр замежных справаў Казахстану Мурат Нуртлеев заявіў, што ягоная краіна праводзіць мірную замежную палітыку і заклікаў аб'ектыўна ацэньваць пазіцыю Астаны адносна міжнародных працэсаў. Раней у інтэрв'ю расійскім прапагандыстам Лукашэнка адзначыў, што шматлікія пастсавецкія краіны, у тым ліку Казахстан, атрымліваюць ад Расіі выгаду, пры гэтым нічога не даюць узамен. Гэтак дыктатар узгадаў дапамогу ў падаўленні пратэстаў у Алматы, якую Беларусь і Расія аказалі ўладам Казахстану ў 2022 годзе. Стала вядома імя яшчэ аднаго палітвязня, якога памілаваў Лукашэнка. Гэта 31-гадовы Яўген Чуміла. Працэс над Чумілам прайшоў у 2022 годзе ў Гомельскім абласным судзе. Тады яго прызналі вінаватым у распальванні варожасці, а таксама ў зняwaзе прадстаўніка ўлады Александра Лукашэнкі і суддзі. Вядома, што турэмны тэрмін маладзён адбываў у Шклоўскай папраўчай калоніі нумар 17. Агулам праваабаронцам вядомыя імёны 19 асобаў, якіх вызвалілі паводле памілавання. Гаворка ідзе пра 13 жанчын і 6 мужчынаў. Землі на Гомельшчыне, якія раней былі забруджаны радыяцыяй, перадалі ў гаспадарчае выкарыстанне. Савет міністраў выключыў спісу радыяцыйна небяспечных і перадаў таварыству Маісіюкам больш за 16 гектараў у Кастрычніцкім раёне Гомельскай вобласці. Мясцовы райвыканкам мусіць кантраляваць умовы выкарыстання гэтых палеткаў, а таксама сачыць за ўтрыманнем радыенуклідаў у вырашчанай ці вырабленай там прадукцыі. 40 беларускіх турыстаў, якіх учора затрымалі на памежным кантролі ў Нямецчыне, вярнуліся ў Беларусь. Пра гэта паведаміў прэс-сакратар МЗС Анатоль Глас. Прычынай затрымання стала парушэнне правілаў выкарыстання візаў. Беларускія турысты ехалі на аўтобусе ў Іспанію з грэцкім шэнгенам, які ім дапамагла аформіць турфірма «Інтерлюкс». Затрыманыя правялі больш за сотню ў паліцэйскім участку Франкфурту на Одры. Да вызвалення турыстаў далучылася беларуская дыпмісія ў Берліне. У выніку беларусу адпусцілі, а турыстычныя візы анулявалі. 12-гадовы беларускі футбаліст падпісаў кантракт з мадрыдскім «Рэалам». Сума кантракту можа быць раўнай 120 000 долараў. Беларусы Алексей Майору, унук былога футбаліста менскага «Дынама» Александра Кістеня. Менавіта з «Дынама» і пачалася кар'ера Алексея. Пасля ён пагуляў у беларускім Менску і маскоўскім «Спартаку», а далей ягоная сям'я пераехала ў Іспанію, дзе беларус трапіў у сістэмы «Эспаньола» і «Сарданьолы». Менавіта там яго і заўважылі скаўты «Барселоны» і «Рэалу». Юнак атрымаў запрашэнне ад абодвух клубаў, але абраў «Рэал Мадрыд». Такім чынам Алексей стаў першым беларусам у сістэме каралеўскага клубу. Улады прадалі з аўкцыёну матацыкл палітвязня Эдуарда Бабарыкі. Матацыкл Судзукі BX800, які належаў Эдуарду Бабарыку, адышоў пакупніку за 7660 рублёў. У гандлі бралі ўдзел 4 асобы. Цяпер ідуць гандляванні за іншы транспарт Эдуарда – Mercedes-Benz GLS 300 блакітнага колеру 2019 года выпуску. Стартавы кошт – 118 000 рублёў. Удзел у акцыёне бяруць 3 асобы. Раней праз аўкцыён улады прадалі зямельны надзел бацькі Эдуарда, былога банкіра і цяперашняга палітвязня Віктара Бабарыкі. Гэты участак месяца ў вёсцы Мачаны паблізу возера Вяча. Губазік і АМАП затрымалі 11 кіраўнікоў і актыўных удзельнікаў праваслаўна-імперскай секты. Іх абвінавачваюць у стварэнні экстрэмісцкага фармавання і ўдзеле ў ім. Злоумышленникам инкриминируется участие в экстремистском формировании Русская Православная Церковь, Царская империя.
В нашей стране организация действовала с мая прошлого года и насчитывает около 50 сторонников. Як паведамляе МУС, удзельнікі секты адмовіліся на карысць грамады ад дакументаў і каштоўнасцяў. Міліцыянты падазраюць ашуканства, распальвання рэлігійнай варажнечы, заклікі да дэструктыўных акцый і экстрэмізму. Як кажуць, сектанты прасоўвалі ідэю гвалтоўнай змены дзяржаўнай улады. Заснавальнікам секты міліцыянты называюць грамадзяніна Казахстану. У Магілёве адбыўся пажар у гарадской паліклініцы. На ліквідацыю ўзгарання прыехала 5 машынаў МНС. На кадрах службы МНС відаць, што ачаг узгарання на другім паверсе будынку. Каб трапіць у памяшканне, ратаўнікі задзейнічалі драбіны. Яны эвакуявалі 160 асобаў персаналу і 150 наведнікаў. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, пацярпелых няма. Трое падлеткаў спалілі 20 тоннаў саломы ў горадскім раёне. Прычынай узгарання стала неасцярожнае абыходжанне з піратэхнікай. Уратаваць удалося прыкладна палову скірды – 20 тонн саломы. Як паведамляе МНС, дзеці выбухалі петарды ля вёскі Вялікая Каралёўка ў горадскім раёне. Каб захаваць сталую крыніцу агню, яны развялі вогнішча. Полымя з яго імгненна перакінулася на салому паблізу. Дзеці спужаліся і прыбеглі дадому, дзе ўжо дарослыя выклікалі МНС. У здарэнні ніхто не пацярпеў. Рамесніцкая дзейнасць пад рэгламентам. Александр Лукашенко падпісаў адпаведны закон. З 1 кастрычніка зарэгістравацца рамеснікам можна будзе ў адпаведнасці з пералікам відаў рамесніцкай дзейнасці. Гэты спіс да 1 верасня мусіць вызначыць Савет міністраў. У яго дакладна ўключыць кавальскую справу, мастацкае аздабленне і роспіс вырабаў з дрэва, каменя, керамікі, выраб пражы, а таксама асобныя нацыянальныя традыцыйныя віды рамёстваў. Сплачваць падаткі рамеснікі змогуць двума спосабамі, як рамесніцкі збор або як падатак на прафесійны даход. Пры гэтым датычнасць чалавека да экстрэмісцкай або тэрарыстычнай дзейнасці зробіцца падставай для пазбаўлення яго статуса рамесніка. Непагадзь паваліла дрэвы і заліла дарогі ў Мінскай і Берасцейскай вобласцях. Больш за 390 населеных пунктаў зазналі праблемы з электразабеспячэннем. У выніку буры пашкоджаны адзін аўтамабіль, жылыя і гаспадарчыя будынкі. За моцнага дажджу патапіла 7 прыватных дамоў у Баранавічах, Мінскім і Маладзечынскім раёнах. Паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелых няма. Цяпер працаўнікі МНС з дапамогай іншых службаў адпампоўваюць ваду з падворкаў, распілваюць і прыбіраюць дрэвы. На сёння, 22 жніўня, Белгідрамет зноўку прагназуе ў большай частцы краіны навальніцы, моцныя залівы і шквалісты вецер. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.